Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 2 жніўня 2016 года у спіс нематэрыяльнай культуры трапіла традыцыя паломніцтва і пакланення блакітнай крыніцы. Выглядае паломніцтва так, нібы заўтра апошні дзень свету. Акіян людзей, мора аўтамабіляў цягнецца бясконцым ланцугом да святога месца. Уся гэтая падзея адбываецца толькі раз у год на праваслаўнае свята Макавей, то бок на мядовы спас, 14 жніўня. І толькі ў адным месцы, на блакітнай крыніцы, што недалёка ад горада Слаўгарада на Магілёўшчыне. Даехаць да крыніцы ўсё ж такі лягчэй, чым дайсці. Пасля 8-бальных пробак на дарозе трэба яшчэ перажыць 8-бальны натоўп і процьму гандлёвых шатроў, якія спакусліва запрашаюць купіць папкорн або шашлык, квас або газіроўку, кабасу або гумовыя пантофлі. Аднак дзясяткі тысяч людзей з усёй краіны наведваюць блакітную крыніцу, зразумела, не дзеля спажывецкай, а дзеля духоўнай патрэбы. Сюды прыязджаюць за цудам, за верай, а можа і за Богам. У 8 гадзін раніцы для веруючых пачынаецца малебнае спяванне з акафістам, а ў 9 – літургія. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Болезнями святых и межа у Тебе пострадавшего молен буди, Господи. И вся наша болезнь исцели человека, любче молимся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Спаси, Господи, люди Твои, и благослови достояние Твои, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя, Христом Твоим жительством, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Крыніца падзелена мастом на дзве часткі. У першай праваслаўныя акунаюцца, у другой набіраюць ваду для піцця. Прычым хто як і хто ў што. Людзі вераць у цудадзейства вады. Кажуць, яна дапамагае ад розных хвароб. Жанчыны і мужчыны, дзяўчаты і хлопцы, дзяўчынкі і хлопчыкі, здаровыя і хворыя, усе прыйшлі да святой вады за дапамогай. Людзі просяць здароўя, якога няма, і нават якое ёсць. Пасля заканчэння літургіі адбываецца другая дзея – асвячэнне крынічнай вады. Господи, помилуй. Господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Вениамине, и о Господине нашем,
высокопреосвященнейшем архиепископе Софронии, и во всех братья наши, Господи, помилуй. Господи Боже наш, великий в совете и дивный в деле, все твори содетель, охраняй завет Твой и милость Твою любящим Тя, и соблюдающим повеление Твоя всех нуждах умиленное приемли снезу. Всего бы ради пришел, если в рабе из рацы, не приведение нас устрашая, но здравие телу истинное подавая и глаголей. Все здрав был, еси к тому не согрешай, и от брения здравы очи соделал еси, и умытеся, повелев свету, вселитеся, сотворил еси словом. Сопротивных страстей волны смущая, и жития сего сланое море иссушая, и тяжелоносное сластей укращая волны. Сам человеколюбче царю, да вы нам снегосветлую одеетеся одеждею, от воды же и духа, и причастием же воды сия и окроплением Твое благословение нам не спасли, скверну страстей омывающую. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя Христом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя Христом Твоим жительством. Прыкладна ў поўдзень пачынаецца хросны ход. Праваслаўныя святары разам з веруючымі тройчы абыходзяць блакітную крыніцу з малітвамі і асвячаюць мёд. Усё ж такі спас мядовы. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные даруя, и Твое сохраняя Христом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христиан на сопротивные даруя, и Твое сохраняя Христом Твоим Пасля хроснага ходу купанне ў крынічнай вадзе і паломніцтва працягваюцца ажно да вечара. Так штогод тут і праходзіць гэты макавеяў дзень. А потым зноў увесь год на блакітнай крыніцы цішыня стаіць мёртвая. Усё як бы добра. Ёсць крыніца, ёсць свята, ёсць вера. Але ўсё ж такі хочацца разабрацца, што гэта за месца такое і чым так прываблівае людзей. Таму што толькі ў Магілёўскай вобласці налічваецца ажно 256 падземных крыніц. Але не ва ўсіх вада лячэбная. Таму мы вырашылі прыгледзецца да мясцовасці і да мясцовых. Праўда, прыглядацца, на жаль, ужо няма да каго. Навокал стаяць пустыя вёскі ці толькі месцы ад іх. Так знікла з мапы і з жыцця вёска Кліны, якая знаходзілася якраз каля крыніцы.
У 1996 годзе жыхароў выселілі па прычыне высокага ўзроўню радыяцыі. Але цікавая рэч, чарнобыльскае воблака ваду не закранула. Так, ва ўсялякім выпадку лічаць вучоныя. В 1891 году Евдоким Романович Романов, этнограф, исследовал Могилевскую губернию. И он побывал в Клинах. Побывав в Клинах, он обнаружил, что у людей нет колодцев вообще. И спросил, а где вы берете такую вкусную, чистую воду? И они сказали, а что у нас есть синий колодец, святой колодец, из которого мы все время черпаем воду. Он взял пробы воды. Эти пробы воды были отвезены в Санкт-Петербург. В Санкт-Петербурге были исследованы. И оказалось, что вода имеет эталон чистоты подземных вод. Состав воды сам по себе, он гидроксидно-карбонатный. То есть вот карбоны, да, вот эти, которые есть в воде, и вот этот мел, который пропускает она, то есть проходит через толщу, как, скажем, как через фильтр, да, она очищается. Помимо этого, у нас здесь голубая глина, один из самых редких минералов. А голубая глина содержит ионы серебра. А ионы серебра – это очень сильный антисептик. Значыць, раней крыніца не называлася блакітнай, а мела больш архаічную і містычную назву – сіні калодзеж. І гэта шмат што растлумачвае. Па-першае, сіні – колер, які атаясамліваўся ў нашых продкаў са светам мерцвякоў. У старажытнаславянскай міфалогіі сіні колер звязаны з мёртвай вадой. Па-другое, калодзеж. З калодзежам увогуле поўная містыка. Менавіта калодзеж лічыўся месцам, а дакладней правадыром у іншасвет. Так сказаць, калодзеж адказваў за сувязь паміж памерлымі і жывымі. А колькі рытуальнага чараўніцтва звязана з калодзежам? Процьма. Ёсць звесткі, што ў старажытных славян ён служыў месцам сімвалічнага кармлення нячыстай сілы. Так, жывыя верылі ў цудадзействы і дапамогу мёртвых. Праўда гэта ці не, хто ж зараз адкажа? Але штосьці ў гэтым ёсць. Ну ёсць жа страшная казка у Шарля П'еро пра сінюю бараду, які забіваў сваіх жонак. І заўважце, барада таксама сіняя. Карацей кажучы, можа быць, што старажытныя людзі, якія насялялі некалі Слаўградскі раён, рабілі нейкія магічныя дзеянні з гэтай крынічнай вадой. Таму і называлі гэтае месца сінім калодзежам. Место на синем колодце, а сейчас голубой крынице, да, там, где люди переходят и фотографируются такой в виде креста, арка и мостик. Так вот, на том месте, на дубовых сваях, когда-то стоял маленький храмик, освященный в честь братьев Маковеев. И что самое интересное, что сейчас, когда проводят крестный ход, да, именно крестный ход проводится не через всю крыницу, в месте, которая вот взята, а именно проходит именно по этому мостику, где когда-то стояла вот эта маленькая церковь. Предполагается, что она стояла до середины 60-х годов. Вот. В 1961 году на собрании было решено вообще снести этот храм, вот, и поставить рядом птичник, паломников туда не пускать. Об этом я прочитала в газете «Ленинское слово» за 1961 год. Был построен птичник, потом его через год разрушили местные же верники, потому что они не допустили того, чтобы оскверняли вот эту святыню, которая считалась, ну, для них более важным. Помимо этого, в этом же году было решено вырыть колодцы, поставить колонки именно в Клинах. То есть с этого времени провели воду. До этого люди до сих пор пользовались этой криничной водой. Містыка з вёскай Кліны і сінім калодзежам на гэтым не скончылася.
Як толькі мы запісалі гэтае інтэрв'ю, то прапанавалі Веры Сергеевне Стасенко прайсці па лясной дарожцы дзеля дадатковых кадраў. Так мы ішлі і неўзабаве раптам пасярод сасновага бору выраслі, як з-пад зямлі, сінія крыжы. Ажно ў вачах пацямнела. Гэта былі могілкі. Могілкі неіснуючай вёскі Кліны. І было такое адчуванне, як быццам мёртвыя жыхары мёртвай вёскі стаялі перад намі. Вот здесь Аксенова Дарья Ивановна 1877 года рождения, умерла в 1954 году. Вот. А Аксенов Петр Михайлович 1879 года рождения. И в 1967 году умер. Да? Деревянные кресты – это, скорее всего, кресты, которые ставили гораздо раньше, еще довоенный период. Металлические кресты без табличек ставились еще в 70-е годы 20 века. И самое удивительное, что не у всех ставили табличку с названием «Кто это?», потому что родные знали, кого они похоронили. Металічныя крыжы на старых могілках былі пафарбаваныя ў сіні колер. Больш таго, драўляныя крыжы таксама. Гэта бачна па рэштках фарбы, што яшчэ раз пацвярджае нашыя здагадкі. Мёртвыя душы, як аказалася, знайсці ў гэтай мясцовасці лягчэй, чым жывыя. Шмат вёсак тут стаіць пустых. Хто памёр, а хто з'ехаў у пошуках лепшага жыцця, а хто пераехаў па прычыне вялікай радыяцыі. Такі ж лёс напаткаў вёску Казакоўка. Сёння яе няма нават на мапе. Аднак, некалькі апусцелых і пакінутых хатак засталося. Адна з іх – хата Уладзіміра Дзям'яновіча Пабортава, апошняга жыхара Казакоўкі. 11 гадоў таму ён пераехаў у суседнюю вёску Старая Каменка. Столькі часу прайшло, а сэрца па радзіме яму баліць. Казаковка, дворов 50 было, жили все хорошо. Ну, потом атомная катастрофа, начали разъезжаться кто куда. А сейчас там заросло, нема ничего. Сады были хорошие, повысохло. Он есть еще Благодать деревня. Там и живет один мужик такой, как я. Да не хочет никуда ехать, один живет. Новокаменка, там 2 старики живут. Бабка с дедом. Сычин тоже, там тоже так. Вот. И отсюда возьмет Каменки до Волынцу, тут километров на 40, ни одного дома, ни одной деревни не закопали уже все. Людзі з'язджаюць, а іх хаты зносяць бульдозерам. Кажуць, тут шмат радыяцыі. Але Уладзімір Дзям'яновіч не верыць. Гаворыць, што той, хто пакінуў родную вёску, ужо даўно ў зямлі ляжыць. А яшчэ Уладзімір Дзям'яновіч сцвярджае, што чалавек можа пражыць без радзімы, але нядоўга. Дарэчы, вось гэты кот, якога мужчына трымае на руках, таксама быў выкінуты з нечай хаты. Пару гадоў таму Уладзімір Дзям'яновіч падабраў ката і знайшоў сабе сябра. Можа быць, і прытуляюцца яны так адзін да аднаго, таму што адчуваюць адзін боль на дваіх. Калі пытаемся наконт сіняга калодзежа, то Уладзімір Дзям'яновіч толькі цяжка ўздыхае. Расказвае, што раней з яго роднай Казакоўкі жанчыны заўсёды хадзілі да крыніцы на Макавея. Традыцыя такая была, маліліся там. Гэта праўда. Але мужчына крытычна адносіцца да гэтага паломніцтва. Просто выдумали, это крыница идет, там болото Витимское называется, в лесах болото. Вот вода оттуда идет сюда наверх и все. Что-то нелегко, ни там нет, там просто выдумали и все, вот святое место. А что там? Там ни лекарства нет, ничего. Никаких. Вода, обыкновенная вода рудниковая. Да сколько тут крыниц рудниковых есть, ой-ой-ой. А там такая грязь была, что не заехать, не зайти. Она высыхает с каждым годом.
и уже половина осталось. Здесь у нас колодцы были сейчас, они повысохли, воды уже нет. Это хорошо, что колонки поставили. Ну ладно, все. Вады ў вясковых калодзежах даўно няма. Сухата адна. Атрымліваецца, што як толькі людзі сышлі, і вада знікла. Затое Зінаіда Пятроўна Андросава, суседка Владзіміра Дзям'яновіча, у святасць крынічнай вады верыць. 3 гады яна хавае ў каморы гэтую бутэльку з крынічнай вадой і сцвярджае, што вада смачная, празрыстая, чыстая і свежая. Піць можна і п'е. Там же мостик такой, а тут речка течет. По этой речке ходили, говорит, надо 3 раза перейти через речку. Но вода такая холодная, что ноги заходятся як лед. А як вылезешь из воды, горят теплом. Ну, кто их веда говорит, что это лекарственная какая-то, польза какая-то есть. Зінаіда Пятроўна успомніла вельмі важную рэч. Калісьці жыхары навакольных вёсак да крыніцы на мядовы спас хадзілі, але ў сінім калодзежы ніколі не купаліся, а толькі пераходзілі яго, прычым 3 разы. Трэба сказаць, што дайсці датуль яшчэ тое выпрабаванне. Ад вёскі Старая Каменка да крыніцы 7 кіламетраў праз лес і назад 7 кіламетраў. Апошні раз Зінаіда Пятроўна наведвала крынічку 20 гадоў таму. Сёння ў свае 86 жанчыне ўжо цяжка здзяйсняць такія вандроўкі, ды і транспарт не ходзіць. Ёсць толькі прыгарадны аўтобус са Слаўграда, ды той раз у месяц. Меня племянница везла туда в Славгород. Так мы заезжали. Я говорю, вот сейчас расстроили. Говорю, а тогда не было ничего. Привезут люди, яблоки продавали, там то-е, сё-е. А сейчас же и магазины торгуют, еще там и этим выкрыницы. Была дорога плохая, песок. Вот сейчас вот сделали асфальт хорошо. Так, ад Старой Каменкі да Слаўграда была заўсёды гравійная дарога, кіламетраў 10. Усё жыццё мясцовыя жыхары ездзілі туды-сюды і трасліся па гэтых пясках-камянях. А зараз тут кладуць асфальт, над якім духмяна сцеліцца водры свежай смалы. Толькі вось жыхароў у вёсках амаль няма, а тыя, хто застаўся, наўрад ці будуць хадзіць па гэтых дарогах. Зарыли, все нема. Школу брали, и где был, коровы стояли, сараи все кирпичные были. Все пособирали и свезли. Радиация же у нас была. Ну, так это сказали убрать это все старье. И Дубна пустая, сейчас нема, тоже была деревня большая, тоже это свезли старые хаты, где были какие. Там несколько хат осталось, я не знаю. В Дубне одна баба живет, она уже совсем еле ходит. Ее возят, Талавка приедет, в хату заносит, едет. И живет одна. У Благодати тоже один мужчина живет. Тоже автолавка туда ездит. Ну, у Новокаменце 2 человека всего. Ну, у нас, наверное, человек 17, более не будет. Люди помрут, и изнесут, и все, и не будет деревни. Сумна, але гэта праўда, якая ставіць тлустую кропку ва ўсёй гэтай гісторыі. Праўда, для якой застаецца трывожнае адчуванне, што хтосьці адкрыў гэты сіні калодзеж, а як зачыніць, не ведае.